Хвала Христу! Хочу з вами подзяліцца таким роликом, і давно я ўжо гэтага не записываў, таких іншых тэмаў, чым каментары да Матвея, казанняў і так далей. Да. І хочу подзяліцца такой тэмай. Мяне кранулі некалі словы вядомыя з кнігі Экклезіаста. Усяму ёсць свой час. І там Экклезіаст у гэтай кнізе ён прапаведвае у такім, скажем, у такой мегагісторыі, да, што ёсць час на супакой, ёсць час на вайну, ёсць час калі мірыцца трэба, на раздоры, ёсць час працы, ёсць час адпачынку, то есть так глобальна ў мегагісторыі. Чалавецтва, нацый, народаў, у гісторыі тваёй асабістай, ёсць час, калі ты малады, актыўны, ёсць час, калі трэба быць старым, хварэць, пасля паміраць. То есть так, в вялікіх такіх маштабах часовых ён разважае. Не буду ўжо цытаваць Экклезіаста. Але мяне гэтыя словы кранулі ў іншым ключы, і я зразумеў, што гэтую логіку Экклезіаста таксама трэба дастасаваць да нашых звычайных простых будняў, да кожнага дня, который мы перажываем. У гэтым дні, который ёсць, 24 гадзіны, тут таксама ўсё мае свой час. І цікава, што мы, у прынцыпе, я магу казаць пра сябе, я і мы, і многія, мы стамляемся і не цягнем нашых будняў, таму што гэтае правіла такое важнае, яно не працуе. Калі тут, у гэтым дні, который даў Гасподзь, усё будзе мець свой час, тады мы не будзем такімі расчараванымі і стомленымі. Бог, калі нават стварае гэты свет, ён працуе, пасля адпачывае. Ёсць час на працу, ёсць час на адпачынак. І Бог такую ж логіку дае людзям, устанаўліваючы шабат, дзень адпачынку. Ёсць час будняў, ёсць час святаў. І гэта у шырэйшай гісторыі і ў гісторыі кожнага нашага дня. Я сапраўды пераканаўся, што калі гэтае правіла не працуе, мы сапраўды гібеем, стамляемся, як чалавек, як адзінка, так і нацыя, так і народ, так і грамадства і так далей, і так далей. І адна з прычынаў, што нам перашкаджае жыць паводле гэтага правіла, з аднаго боку, канешне, это нейкая наша лянота, безлабернасць і так далей, што мы не трымаемся нейкіх гэтых пунктаў, не дазваляем, каб усяму быў свой час. Што значыць, што ўсё павінна мець свой час? Твой сон – гэта свой час. Раніцай, устаў туалет, намарафеціцца дзяўчатам, жанчынам, есці, падрыхтаваць. Калі ты садзішся есці, табе трэба есці, а не сядзець у тэлефоне, калапацца. Табе трэба есці і смакаваць гэтую ежу. Гэта ёсць час для ежы. Калі ты ў сям'і, вы падчас снедання, вячэры, абеда можаце гаварыць, а то ёсць час для таго, каб пабыць у сям'і. Калі ты ідзеш на адпачынак, это ёсць час на адпачынак. Ты глядзіш навіны ці нешта хочаш паглядзець, даеш сабе час, гадзіну нейкую, 1,5–2, паглядзець тое, што для цябе важна. Ты працуеш, у цябе канкрэтная праца, за которую плацяць грошы, на працы, ці нейкая твая асабістая праца, значыць, трэба фокусироваться на этой працы, а не тое, што ты ідзеш на працу, а на самой справе выконваеш 10 іншых працаў. І яшчэ горш, калі яны не запланаваныя, а даволі спантанныя. Пайшоў на працу, завіс на телефоне, разгаварваеш, нешта робіш у этом телефоне, нешта глядзіш, а это павінна была быць праца. І калі такая логіка не працуе, мы ад гэтага стамляемся. І тое, што нам перашкаджае усур'ёз, каб гэтая логіка працавала, это, канешне, інтэрнэт і тэлефон, і ўсё, што з гэтым звязана. Інтэрнэт. Чаму? Таму што
ёсць логіка, усяму ёсць свой час. А інтэрнэт гэта 24 гадзіны з ім. Ён увесь час з табой. Ці ён праз тэлефон, ці праз ноут, ці праз планшеты нейкія, да. Табе заўсёды могуць дазваніцца, табе заўсёды нешта могуць прыслаць. І калі у цябе ёсць час на нешта, на тваё снеданне, на абед, на працу, на размову з іншым чалавекам, раз пікае тэлефон і ўсё. І ты выбіваешся з этой логікі, усяму ёсць свой час. Ты размаўляеш з чалавекам, да, вот паглядзіце, мы кажам пра это, пра адсутнасць культуры. Што калі ты гаворыш з чалавекам, да, то калі мы гаворым у групе, мы дамаўляемся, што мы гаворым у групе. Калі ты хочаш адзін на адзін пагаварыць з чалавекам, окей, тут іншых не павінна быць. І вот гэтым іншым з'яўляецца тэлефон. Ідзе размова, тут нехта звоніць, табе трэба адказаць, табе трэба напісаць, ты там сядзіш нешта яшчэ зноў калыпаешся, да. І гэта, я не хачу ныць пра тэлефон. Я не хачу там станаць, як усё дрэнна і так далей. І тым не менш, гэта утопія нашага часу. Канешне ж, мы без яго не абыдземся. Канешне ж, ён неабходны, гэты тэлефон. Я не ўяўляю свайго служэння без гэтага тэлефона. Але там, дзе ты не становішся гаспадаром інтэрнэта, тэлефона і так далей, ты стомішся. Не будзе рэзультатыўнасці, духоўнай, чалавечай, ніякай. Таму што не будзе працаваць гэтае правіла, усяму ёсць свой час. Таму што яна, Божа, это Божая логіка. Усяму ёсць свой час. Паглядзіце, хто з вас майго пакалення ці старэйшага. Для мяне это цэлае адкрыццё было. Я ехаў да хворых людзей спавядаць іх, і займаўся яшчэ будоваю свой час, і раніца, каля 9 гадзін, я выехаў у Воршы, памятаю. Я не даехаў да першага хворага чалавека, я ўжо быў стомлены. Я думаю, Боже, што это такое? Пачатак дня, я ўжо стомлены. І тут мне даходзіць. Правільна, я не даехаў да гэтага чалавека, а мне ўжо 7 разоў патэлефанавалі розныя людзі з будовамі, са справамі і так далей. І я па дарозе рашаю 10 іншых справаў. А ўсяму ёсць свой час. Вот ёсць час на маё падарожжа, ёсць час на мой побыт у хворага чалавека. І тут раптам мне паяўляецца яшчэ 10 іншых справаў. І гэта, канешне, страшна разбівае. Я тады, памятаю, так ясна зразумеў, думаю, а як это было раней? Святар едзе да хворых людзей. Ён пасвячаў гэтаму цэлы дзень, як правіла. Запрагаў там нейкага свайго коня, брычку. Яму ніхто не датэлефануецца, ён не будзе браць з сабой кнігу, ён проста едзе, думае пра людзей, разважае, моліцца, адпачывае. Пасля засяроджваецца на людзях, да которых уваходзяць. Вот так вот раней людзі жылі. Цябе ніхто не разрываў на кавалкі. І калі мы над гэтым не пануем усур'ёз, мы будем стомлены. Нам будзе каюк раней ці пазней. Да, вот. Это просто такое, сам по сабе кажу, я это бачу, што калі я не прапушчу і не возьму под контроль свой інтэрнэт, свой тэлефон, вызначаючы яму межы, калі глядзець у этот тэлефон, калі адказваць на званкі. Я некалі лічыў, колькі часу это ўвогуле ідзе. Вот мне, напрыклад, як служителю, да, што вот людзі табе... Паглядзіце, праўда, як это вот мы живем у часы, калі сапраўды, вот што значыць раней было пазваніць по тэлефоне. Да, вот я памятаю такі момант, калі у вёсцы замаўлялі званок на нейкай там ферме. Канкрэтныя гадзіны, трэба было пайсці і пазваніць. Канешне, гэта нязручнасць свая. Але ты вот пазваніў, ты ўдзяліў увагу чалавеку, ты паразмаўляў з ім. Ты ідзеш да чалавека ў госці, ты ўдзяляеш яму ўвагу, бо это не так часта адбывалася. Ты не мог пазваніць у любы час. Ты ідзеш, удзяляеш увагу. Пішаш пісьмо, ты канцэнтруешся на гэтым
пісьме, нешта вартаснае туды прабуеш укласці, ну бо это цэлае пісьмо, это час трэба аддаць на гэта. І вось праз інтэрнэт, праз тэлефон усе гэтыя рэчы яны абясцэніліся. І гэтай вартасці кантакту з людзьмі, праз усе даступнасць, яна згубіла вартасць. Вот, размова, сустрэча, быць разам, это ўсё страціла сваю вартасць. Паўтаруся, я не для таго, каб ныць, але вот просто зразумеў, што інтэрнэт і тэлефон, яны нам не даюць вот этой Божай логікі працаваць. І калі мы пра гэта самі не задбаем, яны нас знішчаць. Ну і знішчаюць. Да, яны знішчаюць. Калі ты слухаеш, не ведаю, Слово Божае, я вот гляжу па маіх нават служэннях у інтэрнэце, як шмат католікаў карыстаецца тым, што я казанне выкладваю ў нядзелю Слова Божае. Ну, таму што якраз такі ёсць выдзелены час, нядзеля, для нас это абавязак, нейкі там маральны, што мы павінны пабыць на імшы, Слова Божае, это ўжо вызначаны час для гэтага. Людзі гэтым карыстаюцца, дзякуй Богу. Вот калі мы пачынаем слухаць нашыя ролікі, хрысціянскія, добрыя, класныя, розных прапаведнікаў, мы слухаем з дня ў дзень, это ўсё пачынае абясцэньвацца. Таму што ўсяму ёсць свой час. Ёсць час, калі трэба паслухаць канферэнцыю, трэба прызадумацца, трэба займацца іншымі рэчамі. Не трэба гэтага ўсяго мешаць. Тэлефон уносіць хаос у гэтае жыццё. Неяк так. Быў час, калі людзі хадзілі ў кіно. Это сапраўды цэлая эпапея. Вот трэба было выйсці, ахвяраваць час, білет, паехаць, сабрацца, дамовіцца. Ну, в гэтым свае нязручнасці. Намнога зручней тэлевізар, кампутар, тэлефон і фільмаў колькі хочаш. І ў выніку толку з гэтага мала. Насамрэч. Таму што ёсць свой час. Ёсць час на кіно, для некага тэатр, там яшчэ нешта. А тут кіно бясконцае. Можа быць. Кантакт з чалавекам, ён таксама можа быць бясконцым. На тэлефоне можна завісаць з чалавекам, гаварыць бясконца. У гэтым толку няма. Таму што надо выдзеліць час, каб пагаварыць з чалавекам. Это будзе больш якасна. Это будзе больш грунтоўна, чым пра пустое трашчаць бясконца. І слаць это смс-кі бясконцыя, тыя віншаванні бясконцыя. Аж не верыцца, што некалі прыходзіла свята, нехта пісаў паштоўку, высылаў, часам нешта сам робіў. Цяпер это ўсё там Вайбер падкажа, то яшчэ падкажа, перасылаюцца тыя карцінкі пабожныя, туды-сюды, да, это настолькі вось неяк абясцэньваецца, это ўвага такая людская. Ну і не працуе тая тэма. Усяму ёсць свой час. Калі я ў кляштар прыйшоў, для мяне это адна з такіх маіх таксама праблемаў, што трэба гэты час арганізаваць, каб яго не правароніць, каб быць дысцыплінаваным. І я ўжо за свае годы жыцця і служэння святарскага колькі разоў я прабаваў задбаць пра сваю дысцыпліну. Розныя метады я прабаваў, і то і сё, каб быць нейкім больш такім рэзультатыўным. І я са здзіўленнем разумею, што самая здаровая методыка, каб задбаць пра свой час, гэта рэгулярны расклад. Вот так, як было, калі я прыйшоў адразу ў кляштар. У нас было ўсё распісана, у нас графік вісеў, як у арміі, такі армейскія парадкі. У колькі ўстаеш, у колькі ясі, колькі працуеш, фізічна, вучышся, колькі адпачываеш. Калі навіны, окей, паўгадзіны на навіны, а не кожны дзень і ты глядзіш бясконца гэта ўсё. І гэта я з гадамі ўсё-такі разумею, што самы здаровы момант жыцця для нас, калі мы вот так вот жывём такімі графікамі. Калі ўсяму ёсць свой час. Канешне, мне ў кляштары яго накінулі і не пыталіся, ці я згодны ці не. Так не кожнаму это ўдасца, асабліва людзям сямейным.
Па ідэі мы самі сабе павінны вось гэтыя планы дня выпісваць, па которых мы рэгулярна жывём. І тады сапраўды па сабе бачу, ты стамляешся намнога менш, калі пільнуешся гэтага плана сам. Цікава, як напрыклад, як Христос у Евангеліі ад Матвея, калі вучыць пра малітву, як ён кажа пра, што трэба зайсці ў пакой, таемны пакой, тайную комнату, каб ніхто не бачыў. І там маліся айцу, который не бачны, который скрыты. І з аднаго боку, канешне, мы гэты кантэкст чуем, што не надо маліцца, не трэба маліцца на паказ, каб людзі бачылі, што вот трэба адзін на адзін з Господам, мы гэты кантэкст чуем. Але вось гэтая логіка таямнічага пакоя, у котором ты молішся, гэта таксама ў кантэксце, што ўсяму ёсць свой час. Ты пачынаеш маліцца, значыць, знайдзі такое месца, дзе ты толькі гэтым і будзеш займацца, дзе ты не будзеш паралельна нешта іншае робіць, дзе цябе не будзе адрываць тэлевізор, тэлефон, людзі. Калі ты пачынаеш маліцца, і ў выніку нехта з людзей цябе знайшоў і перарваў тваю малітву, значыць, ты не знайшоў сваей таемнага пакоя. Раз людзі... Таемны пакой – это значыць, што іншыя таксама не ведаюць, што ён ёсць. Не ведаюць, дзе ён, і не ведаюць, дзе цябе знайсці ў гэтым пакоі. Калі ты пачынаеш маліцца, і ў выніку да цябе датэлефанаваліся, нешта прыслалі, вырвалі цябе, пастукалі ў дзверы, знайшлі, прыйшлі, гэта значыць, што гэта не быў таемны пакой. Ён месціцца ў катэгорыях «всяму ёсць свой час». Весь час на малітву – гэта значыць, што да цябе не павінны тут зараз не датэлефанавацца, не дастукацца і не знайсці. Всё. Ніхто не ведае, дзе ты і што з табой. І гэтая логіка, яна не толькі да малітвы адносіцца. Яна адносіцца, вот як у маім выпадку, калі слова прабую там разабрацца, ну, падобна да малітвы, да, вот. Мне трэба разабрацца, трэба ўнікнуцца, мне трэба сэрца сваё паслухаць, з Господам неяк, вот, а як кранае мяне слова. Вот. І ў той момант, калі да мяне дастукаюцца, дазвоняцца, да, это не віна людзей, што яны дазваніліся. Часам людзі тэлефануюць і кажуць, прабачце, я вас там адрываю. Калі ты мяне адарваў ад нечага, то это не твоя праблема. Это моя праблема, што я так зрабіў, што мяне адарвалі. Што я ўсё-такі паклаў тэлефон каля сябе. І, ну, я бачу, што рэальна это так працуе. Не толькі ў адносінах да малітвы. Это працуе таксама ў адносінах да пазнання Слова Божага, да працы. Это да ўсяго працуе. Усяму павінен быць свой час. І трэба вельмі сур'ёзна прыгледзецца інтэрнэту і тэлефону, таму што з этой Божай логікі яны нас вырываюць вельмі страшна, вельмі часта. Хвала Христу.